Аўдыёкнігі бібліятэкі свабоды. Майстроўня. Гісторыя аднаго цуду. Сергей Дубавец. Чытае аўтар. Вострая брама. Гісторыя аднаго цуду. Тут Сергей Дубавец. Гэтая гісторыя пачалася на каляды напрыканцы 1980-га, 30 гадоў назад. Так безнадзейна пуста было на цэнтральнай плошчы ў Менску, так халодна і цёмна, што раптоўны натоўп калядоўнікаў, які ўваліўся ў гэтую халодную цёмную пустату, выглядаў ці то дурным жартам, бо тады не жартавалі, ці то збоем у адзінстве часу і месца, ці то праўдзівым цудам. Беларуская ідэя, якую доўгія дзесяцігоддзі сапраўдныя патрыёты захоўвалі і спелілі ў падполлі ды ва ўласнай душы, вырвалася на прастору жыцця, каб захопліваць усё новых прыхільнікаў, аж пакуль іх не набярэцца досыць, каб у Беларусі сталася Беларусь. Магчыма, гэта была маленькая рэвалюцыя, бо датуль нічога падобнага не здаралася, але ў той рэвалюцыі не было ані наўпроставага пратэсту, ані супрацьстаяння, ані разбурэння. Было менавіта нараджэнне, станоўчае, заўзятае і не зусім усвядомленае, бо студэнты з беларускай майстроўні, што выйшлі на цэнтральную плошчу ў Менску і не маглі да канца ўсведамляць, ува што ўрэшце выльецца іхны чын. Эўфарыя перапаўняла іх сэрцы, і ўлады нічога не маглі супрацьпаставіць гэтай у прынцыпе сцвярджальнай, але цалкам беспрэцэдэнтнай з'яве. Магчыма, гэта была кандэнсацыя высілкаў папярэдніх пакаленняў, калі з іх мрояў, пакуты працы скандэнсавалася першая кропля, што зараз ператворыцца ў ручаіну, а ўрэшце ў паўнаводную раку. Падпольнае існаванне нацыянальнай ідэі фрагментарнае, асяродкі ўзнікаюць і знікаюць, нараджаюцца і занепадаюць або знішчаюцца ўладамі. А варта ідэі выйсці з падполля, як яна пачынае валодваць масамі і ператвараецца ў матэрыяльную сілу. Так ці інакш, майстроўня стала першай грамадскай арганізацыяй, а беларушчына разам з майстроўняй грамадскай з'явай, ужо не элітарнай і не дысідэнцкай, а адкрытай для ўсіх людзей з вуліцы. Sample complete. Ready to continue?